У гэты святочны дзень на маршрут выйшаў не зусім звыклы аўтобус пад нумарам 37. Гэта арт-маршрут любімым, мілым, дарагім. Дзеці цэнтра дадатковай адукацыі намалявалі партрэты сваіх мам і бабуль. І ў кожным малюнку любоў і пашчота да самага дарагога чалавека на зямлі. Пасажыры аўтобуса адразу звяртаюць увагу на гэты крэатыўны праект дзяцей. І разам з дзецьмі, якія прынялі ўдзел у праекце, далучаюцца да віншаванняў сваім самым блізкім і любімым. Жену, маму, соседку. Дети всегда рисуют красиво, у них своеобразное представление о мире. У меня 3 детей, видите, они их тоже рисуют, и прекрасно. И у каждого подход индивидуальный, они видят мир по-своему. И это очень приятно. Маму, жену любимую. С праздником всех женщин, девушек города Бреста. Всегда цвели это как тюльпаны в этот день. Нравится, конечно, очень красиво, когда дети так рисуют. Молодцы. Успехов им в этом. Мы таксама далучаемся да гэтых слоў. Няхай у жыцці заўсёды будзе вечная вясна, свеціць сонейка, усмешак, добрага настрою, радасці і шчасця.